Сёння ў Гомелі адбылося ўрачыстае мерапрыемства «Беларусь – краіна міру і згоды». Удзел у ім прыняў міратворчы актыў вобласці, прадстаўнікі органаў выканаўчай улады, педагагічнай грамадскасці і праваслаўнай царквы, а таксама партнёрскія арганізацыі і падрастаючае пакаленне. Мерапрыемства прымеркавалі да міжнароднага дня міру, які з'яўляецца сімвалам спакою, гуманізму, даверу і сяброўства. Штогод да гэтага свята Гомельскае абласное аддзяленне беларускага фонду міру праводзіць шэраг тэматычных акцый. Усе яны накіраваны на ўмацаванне сяброўства і ўзаемаразумення паміж народамі, а таксама далучэнне падрастаючага пакалення да міратворчай місіі, такой важнай і неабходнай у сучасным свеце. На ўрачыстае мерапрыемства ў Гомельскі дзяржаўны абласны палац творчасці дзяцей і моладзі запрасілі пераможцаў і прызёраў абласнога этапу рэспубліканскага паэтычнага конкурсу «Шчасце жыць у мірнай краіне». Усяго каля 70 юных аматараў паэзіі з усіх раёнаў вобласці. Ва ўрачыстай атмасферы яны атрымалі ўзнагароды і памятныя сувеніры. Павіншавалі падчас свята таксама і ўладальнікаў ганаровага статусу «Дзіця міру». Гэта хлопчыкі і дзяўчынкі, якія былі народжаны ў розныя гады, але ўсе 21 верасня ў міжнародны дзень міру. Дарэчы, за апошнія 12 годзе ў нашым рэгіёне ў гэты асаблівы дзень на свет з'явілася больш як 700 дзяцей. Многія з іх ужо зараз сталі сапраўднымі юнымі міратворцамі. Мы – дзеці міра. Не знаючы, што такое вайна, насілія і смерць, благадарны сваім прадзедушкам і прабабушкам, каторыя абеспечылі мір над нашай галавой. Мы, маладое пакаленне, абещаем сахраніць нашу мірную і дружелюбную Рэспубліку Беларусь.